баладу Аркадія Куляшова «Маці». Тэкст балады вам знаёмы? Вось мне, да. Вам таксама? О, добра, тады у нас пойдзе работа хутчэй, і вы будзеце адчуваць сябе больш упэўнена. Калі рыхтавалася да урока, ведаеце, заўсёды ў мяне ёсць такі намер зрабіць урок карысным і цікавым. Так? Вось я думала, як гэты урок можна максімальна наблізіць да патрэб сучаснага чалавека. І я пачала шукаць у інтэрнэце. І ведаеце чаму? Таму што у 14-м годзе Аркадію Куляшову споўнілася, адзначалі юбілей. І ў інтэрнэце было даволі многа, ведаеце, матэрыялу, прэзентацый да гэтай урачыстасці. Так? І вось калі я глядзела, так, то што прыцягнула маю ўвагу? Ну вось, напрыклад, так, пачыналася любая прэзентацыя. І вось маю ўвагу прыцягнуў гэты слайд. Добра відаць? Так? І я спачатку, ведаеце, не ўчытвалася, так, як уласцівы чалавеку, і даверылася вельмі гэтаму слайду. Скажыце, ласка, што на гэтым слайдзе прыцягвае ўвагу і выклікае давер? Што вы можете сказаць? Давер. Ольга. Фотаздымкі. Фотаздымкі. Так, ужо адразу фотаздымак. Гэта, нагадна, нейкі фактычны матэрыял. Так? Здорово. Што яшчэ? Што яшчэ паказвае, што гэта прафесійная такая работа? Так. Дзіма? Професійная такая работа. Дима. Так. Тады Софья. Першае, што выклікае ўвагу, гэта маці. Фотаздымкі мы сказалі, так? А ўвогуле, так, да, гэта... Яны прафесійныя, на мой узгляд. Погляд, так? Погляд. Тому што першая фотаграфія, яна зроблена, бачна, што яна вельмі старая. Жанчына, маецца на ўвазе, так? Нет, старая фотаграфія. Чорна-белы, так? Чорна-белы. Вось. А вось гэта, наконечна, здагадаліся, гэта Аркадій Куляшоў са сваёй мамай. Так? Я потым скажу, што мяне купіла на гэтай... Неяркі колер усяго слайду, які робіць увесь слайд не вельмі... А я наадварот падумала, які прафесійны чалавек рабіў, паглядзіце каляровы фон, потым вы бачыце маю прэзентацыю на чорна-белую, а адразу відаць, што не спецыяліст працуе, так? А учытайце, калі ласка, уважліва ў тэкст слайда, што яшчэ выклікае сумненне? Ну, па меншай мере, павінна выклікаць. Мяне таксама не адразу зачапіла гэта. Не адразу я на гэта звярнула ўвагу, а потым, паколькі гэта знайшла, то ўжо да ўсёй прэзентацыі стала адносіцца вельмі крытычна. Бачыце, вось гэта псіхалогія, дзеці. Мы так давяраем прыгожа якасна зробленаму слайду і давяраем друкаванаму слову. Так? А яшчэ ёсць наіўныя людзі, якія давяраюць інтэрнэту. Так. Маргарита? Ага, калі ласка. Мне нравится этот слайд. Критичность что выкликает? Что настороживает? По композиции сочетание желтого и синего колеров визует увагу на центр. Ага, у професійно як оценивает, так? И из-за этого глаза бросают текст, який читается вельми легко и добро. И фотоздымки, они как бы дополняют образ у читача. Так, добре, я подкажу. А что вось гэта? Да? Адразу не заўваж. Вы думаете, гэта памылка друку, так? А вы давяраеце тэкстам, які неграмотна напісаны? Я думаю, што калі чалавек прэзентуе сваю работу, ён павінен пра гэта дбаць. Так, а яшчэ як вам вось гэта у сваіх творах сваю радзіму? Канешне, так? Гэта залішне, так?
Вось я праявіла гэту сваю крытычнасць, і тады ўчыталася ўвесь тэкст, і ў мяне ўзнікла пытанне. Паглядзіце далей. Яскрава паказаў тыя пакуты, якія перажывалі родныя і блізкія гэтых воінаў. Блізкія, синонімічныя. Так? А цяпер вы да тэксту, але ж мы гаворым, і аўтар гэтай прэзентацыі так піша пра баладу маці. Так, піша пра баладу маці. І па гэтаму сёння мне хацелася б з вами пагаварыць, а якое ж на самай справе пачуццё услаўляе балада маці. Няхай гэта стане ключавым пытаннем на урок. Так, вы, ласка, напішыце яго літаратурныя шыткі. Мы будзем увесь урок шукаць на яго адказ. А ў канцы урока вы паспрабуеце даць пісьмовы адказ. Да чаго ж мы прыйдзем з вами. І яшчэ раз, я думаю, паслухаем, так, тэкст балады. Яе чытае Сяржук Сокалаў-Войш. У ваших подручниках есть? Кривавую сына, проводивши с хаты, на счастье удачу посеяла маці зярня. Калі дачакаецца маці з тых зерняў усходу, сын прыйдзе з паходу, со славы прыйдзе з паходу. Даремна вздыхала, чакала і шчасця, і долі. Упали зерняты на камень шчарбаты у полі. Даремна здалёку паўнюткія вёдры цягала, той камень у спёўку вадой і слязьмі палівала. Да кроплі іх выпіў задымлены камень пякельны. 2 леты кіпелі на ім яны, як на патэльні. Для каменя ўпала цярплівая маці ў знямозе. У роспачы скардзіцца стала знаёмай дарозе. Пачуй мае словы, улашчы свой камень суровы, за гэта вярбою, гатовая стаць над табою. Твайго пешахода я ў засень ад спёкі пхавала, у час непагоды ад бур і дажджоў засланяла, старымі рукамі твой дол падмятала штодня я, улашчы свой камень, дарога моя палявая. Сказала дарогаю, скардзішся маці дарматы, не ўзыдуць зярняты, бо ўпалі на камень шчарбаты. Не першая ты, каля камня заходзішся з жалю. Не раз на ім сеялі, але ні разу не жалі. На нашыя нівы яго закацілі чужынцы, чужы маўклівы, даўно не ляжыць пры гасцінцы. З-за буга яго закацілі і кінулі ў полі, каб сына свайго не даждалася маці ніколі. Не ўзыдуць зярняты, ні ўвосень на ім, ні вясною, пакуль ён не стане зямлёю, закляты табою. З дарогі ўставала, і каменю маці сказала: вады табе мала, і матчыных слёз табе мала, цяпер я крывёю сваёю, цябе праклінаю, ты станеш зямлёю, а камень стану сама я. І тройчы такою кляцьбою той камень прокляла, стал камень землей, сама же на камень стала. На камне были при дороге, заходит зерня, вертается сын по дороге с походом до хаты. Так, мы еще раз успомнили тэкст балады. І вось цяпер, калі мы будзем шукаць адказ на пытанне, мне б хацелася, каб мы звярнулі на наступныя рэчы. Так, паглядзіце, вось на гэтыя рэчы, на 6 пазіцый мы будзем звяртаць увагу. Усё зразумела? Вы згодны, што менавіта гэта ў мастацкім творы падказвае чытачу ідэю. Так? Пачнем з асобы Аркадзія Куляшова. З творчасцю Аркадзія Куляшова вы ўжо знаёміліся. Давайте успомнім яго шэдэўр лірычны. Паэзіі. Памятаеце? Хто згадае? Я пачну, вы працягнеце. Бывай. Абуджаная сэрцам, дарагая. Так? А як кажуць, паэтамі становяцца і нараджаюцца. Вось Аркадзій Куляшоў, мне здаецца, адносіцца да тых, хто нараджаецца паэтаў. Паглядзіце, якія словы. Каханне нараджае паэта. І калі няма гэтага пачуцця, то яго трэба прыдумаць. І ведаеце, каб не жыццёвыя абставіны, мне б здаецца, Аркадзій Куляшоў быў цудоўным, бліскучым паэтам-лірыкам беларускай літаратуры. Але вайна. І ў 1943 годзе Аркадзій Куляшоў працуе
журналістам у армейскай газеце «Знамя Совету». Гэта Бранскі фронт. Як вы уяўляеце сабе, як выглядае работа журналіста? Канешне, Аркадзь Куляшоў мог пайсці на вайну як Барыс Фішер. Памятаеце? Мог, так? Але гэта вось уласнае рашэнне кожнага, хто на вайне можа прынесці большую карысць, так? І па гэтаму Куляшоў знайшоў сваё месца ў фронтавой газеце. Як вы думаеце, як выглядало жыццё журналіста фронтавога? Кацярына К. Каць. Можна седзець? Было вельмі цяжка. У чым складанасць была? Искать некую информацию. Як ви думаєте, журналісти працювали на лінії фронту ці за лінією фронту? Мабуть, Де знаходилася редакція? задній. За лінією, у тилі. Безумовно, так. Ксенія, напевно, нешта ведає? Я лічу, что у журналиста вельми отказная Так. работа, тому что у час войны, тому что ему треба писать про то, что відбувається у час війни і Навошта? там как бы другие люди, іншие люди, они так само ведали, что происходит. Інформація. Да, на А є ще самом одна роль, яка у журналіста? Даша? Яны обов'язані були записувати героїв, які загинули або здійснили ніякі подвиги. Так, інформаційне. А є ще яка-небудь роль журналіста? Ульяна? Робіть фотоздимки. Фотоздимки, так, фотокореспондент. А є ще? Скажіть, будь ласка, а ось Куляшоў так успамінае, правда, ён называе гэта вельмі цяжкай работай, таму што ўначы яны з калегамі-журналістамі пісалі, прыдумвалі тэксты, а днём яны выязджалі на лінію фронта. Якую дапамогу яны маглі аказаць на лініі фронта, у перарывах паміж баёў? Я думаю, што гэта мужчынскае пытанне. Владзіслаў? Яны маглі моральна ім дапамагчы. А маральна гэта як? Да кожнага падыходзілі персанальна, словам ушчувалі. Ці, можа, па-іншаму гэта выглядала? Наверное, па-іншаму. А як? Падтрымлівалі. Як? Спевали, мабуть. Спявалі. А калі чыталі, то што? Свої тексти. Свае тэксты. Скажыце, а як вы думаеце, была нейкая гатовая літаратура, якую можна было пачытаць байцам? Гатовая была? Ці гэта была свежыя творы, напісаны для таго, каб падняць баявы дух? Свежі. Канешне. Вось тое, што яны ноччу напісалі, яны гэта... На емоціях. Канешне, так? А вось цяпер паглядзіце, памятаеце, вось Вольга класна сказала, сам пра гэта Куляшоў сказаў, што вершы можна пісаць толькі калі перажываеш эмоцыю. Был бой, і коли було много загинувших. І... Так, а цяпер яшчэ одно вельмі важнае пытанне. А журналісты ўдзельнічалі ў гэтых баях? Ні. Адкуль эмоцыю браць? Яны ўсё гэта бачылі, але не маглі дапамагчы. Бачылі, значыць, быў нейкі назіральны пункт, і яны сачылі за боем. Так вы гэта ўяўляеце? Яны аказваліся... А было класна. Вось мне гэта важна, правда, для разумення. Вось удзельнічалі журналісты у баях непасрэдна? Не, яны былі за лініяй фронту, так? А вось тады пытанне, на якім матэрыяле яны пісалі, калі самі эмоцыі не перажывалі? Расказвалі байцы. Так, памятаеце, вы ж версію, яны збіралі ўсю інфармацыю, так, звесткі. Яны бачылі, што было пасля бою. Канешне, канешне, так? Але ж можна сказаць, што гэта вельмі моцнае, такое эмацыянальнае было ўздзеянне. Ну да. А цяпер у мяне пытанне, у вас ёсць магчымасць минутку абмеркаваць яго ў парах. Так, вось чаму вайсковы журналіст піша баладу, а не верш? Минутку, парайцеся. Бо для таго, каб напісаць верш, што патрэбна? Ідэя. А спачатку? Эмоцыя.
канешне, трэба эмоцыі, да, а гэта ўжо потым майстэрства, так? Пагадзіся, Ксюша, так? Або гэта потым ужо нават спытайся паэта, як ён піша, ён проста з сабой запісвае. Гэта для нас, гэта рыфма, ідэя, так? А для паэта гэта пачуццё, эмоцыя. Так, мінутка пайшла. Падумайце яшчэ, пагаварыць, у каго ёсць версія. Дадатковая інфармацыя ёсць на слайдзе, азначэнне, што ж такое балада. А вершы вы добра ведаеце, што гэта такое. Так, калі ласка, Уладзіслаў. Ага, ну пытанне вось на дошцы. Чаму піша баладу, а не верш? Аркадий Кулешов пишет балладу, потому что баллада она больше Эпічная. Так. Для напісання балады што патрэбна? Сюжэт правільна зазначаны, а яшчэ эмоцыі патрэбны? Але ў меншай ступені, так, патрэбны сюжэты, так? Особливий лад. Особливий лад. Так, вы уявляеце, як прыйшлося Куляшову сябе, ну вось так, пераламіць, так? Бо ён не мог, як сумленны чалавек, апісваць эмоцыі, якія ён не перажываў, так? Але вось чаго было дастаткова у Куляшова, як у журналіста? Інфармацыя. Канкрэтна гэта што, напэўна, ён ведаў? Что рассказали ему бойцы. Канешне, канешне. Канешне. І вы ведаеце, як чалавек эмацыянальна ўражлівы, ён гэты аповеды забыцца не мог. Асабліва яго ўразіў падзея, якая адбылася на маёй Віцебшчыне, і вы, напэўна, гэта ведаеце, пра бацьку Міная. Так? І мы да гэтага твора яшчэ звернемся. І, канешне, у беларускай літаратуры Аркадзь Куляшоў знакаміты як аўтар цэлага баладнага цыкла пра подзвіг беларускага народу ў гады ліхалецця. І самы папулярны, вядомы з іх, гэта ліст з палону, балада аб 4 заложніках маці. І, канешне, яны грунтуюцца на канкрэтных выпадках, эпізодах, здарэннях, якія былі на вайне і пра якія ён добра ведаў. А вось які сюжэт? Які сюжэт? Можна сказаць, што ў аснове сюжэта нейкая рэальная падзея. Балады пішуцца на, можна сказаць, рэальная падзея. Якая ж рэальная падзея ў аснове балады «Маці»? Рэальная падзея. Ну, вы сказалі толькі што. Давайте яшчэ раз. Маці чакала свайго сына. Ага. І вы думаеце, што гэта магло быць у рэальнасці? Гэта адбывалася ў рэальнасці? Так? Ага. Вы правда дачыталі до конца? Да. І вы верыце, што это ў рэальнасці было, калі маці стала каменем? Тады мы нешта не паразумелі адзін адна? Канешне, так? Па гэтаму такі сюжэт як можна назваць? Можна назваць яго рэальным? Ці ён казачны і фантастычны? Ён рэальнасць маскіруе пад казку. Давайте разберемся. Так что ж у основе? Реальные подеи, так? Ці все ж таки казка фантастичная? Это реальная подея, но с уживанием неких Так. Так вось у основе балады лежить народная замова. Народная замова. Так, чулі калі-небудзь пра гэты жанр вусна-народнай творчасці? Замова. Ну, паглядзіце, так? Гэта традыцыя беларускай культуры замаўляць. Гэта з часоў анімізму ідзе, так? Чалавек замаўляў сілы прыроды на сваю карысць, так? І, паглядзіце, звяртаўся, фактычна вельмі падобна да малітвы. Замова, адзінае, што ў малітве просьба да Бога, а ў замове загад. Загад. Пераважае загад да прыроды. Да, для того, каб здзейснілася нейкая мара чалавека. Так, наступнае заданне. Я попросила вас у тэксце знайсці сюжэт народнай замовы. Сюжэт народнай замовы. Сюжэт. На аснове, і па гэтаму лагічна з гэтага і
пачаць. З гэтага і пачаць. Так, можна са слайда, можна з падручніка. Пачытаем. Ульяна. Так. На бітву кривавого сина проводивши з хати, на щастя, удачі посіяла маті зернят. Коли дочекається маті з тих зернів усходу, син прийде з походу, со славою прийде з походу. Вось тут можна з вами пагадзіцца, што хутчэй за ўсё такое магло мець месца, бо гэта народная традыцыя, гэта народная культура замаўляць, так, спадзяючыся на нешта. Паспрабуйце патлумачыць сакральнае значэнне гэтых магічных дзеянняў. Калі маці замаўляе, сакральнае значэнне. Так, Ксенияка. Ксюш? Сакральное значение. Это магічнае дзеянне, гэта не проста слоўнае. Гэта яшчэ традыцыя, народная культура. Дарэчы, вельмі моцная рэч. Акуратна трэба са словам. Гэта правда працуе? Яна маці замаўляла, каб яе сын вярнуўся. О, абсалютна правільна, так? І яна загад аддавала каму? Зерню, так? Зерня прарасце. Калі прарастала зерня, гэта азначала, што сын вернецца. Да, разом, так, канешне, так? І па гэтаму у маці былі сумненні, што будзе нешта не так. Канешне, не. Людзі верылі замовам. Гэта тысячагадовыя назіранні. Верылі, і калі замовіць, то яно абавязкова будзе так, абавязкова будзе так. А скажыце, ласка, а можна сказаць, што словы гэтай замовы перадаюць пакуты і гора? Да? Давайте еще раз почитаем. Пакуты и гора? Я думаю, что на вас могут смотреть. Это вера. Ольга, вы погодитесь? Так? Вера. Яна загадвае. Яна не гаруе яшчэ, не пакутае. Яна загадвае, на свята верыць. Канешне. Бачыш, Ульяна? Так? А як моцна на вас уздзейнічае слайды з інтэрнэта, так? Гэта не пакута і гора, так? Гэта наадварот вера, упэўненасць, што сын з паходу вернецца. Канешне. Але потым пайшло нешта не так. Вось гэта нонсенс. Нонсенс, так? У баладзе. Замова не дапамагла. Так, а цяпер вяртаемся ў час напісання, гэта 43-й год. Скажыце, калі ласка, чаму 43-й год і замова не дапамагла? Гэта нонсенс. Пачалася вайна. Вайна. Што такое вайна? Вы спасіце. Гэта была сярэдзіна вайны. Так, 3-й год. Гэта яшчэ горш, чым пачатак, Так. ці ўжо канец, калі людзі ўжо вераць больш у перамогу. Класна, так. Ужо спадзяванне, вера на хуткую перамогу ўжо прайшла. Так, гэта цяжкая адказная работа, вайна, так? Вось. І таму, калі вайна, гэта заўсёды вельмі Што вайна ламае? жыццё. Яна не толькі жыццё ламае. Яна ламае ўсе ўяўленні, так, аб тым, якім павінна быць жыццё. Так, вось гэта паказвае Куляшоў. Вы пагаджаеце са мной у баладзе, што нават народная замова ў гэты небяспечны момант, што не дапамагла. І тады якое рашэнне прымае маці? Што яна спрабуе? А як гэта, так? А як бы вы назвалі вось гэтыя стасункі маці і дарог? Як бы вы гэта назвалі? Метафора. А вось калі маці звяртаецца, пачуй мае словы, так? Улашчы свой камень суровы, я за гэта вярбою гатова стаць. Мальба? Мальба? Калі мы молім, мы проста просім, так? Так. А яна ўзамен што абяцае? Як называюцца такія стасункі? Дзе ж? Не, дзе ж? Ты мне, я табе. Канешне. Маці спрабуе з прыродай што? Дамовіцца. Дамовіцца не проста з прыродай, а з дарогай. Спрабуе. Так? Вось паабяцала ёй узамен стаць вярбою, няхай бы дарога камень зняла. Глядзім, што далей адбываецца. Удалося дамовіцца з дарогай? Па якой прычыне?
А слёз мало, так? З самого початку було Паглядзіце, вайна. Што такое вайна? Замова не працуе. Дамоўленасць, што? Не працуе. Не працуе. Дамовіцца ні з кім нельга. Нават на такіх сумленных умовах, так? Вось я гатова стаць вярбою, а вярба – гэта сімвал, мы да гэтага яшчэ дойдзем, так? Пагаворым пра сімвалы, образы сімвалу ў гэтай паэме. Але і гэта зноў не спрацоўвае. І тады што застаецца? Так? І тады што застаецца жанчыне? Стать камнем. Стаць камнем. І вось тады яна самыя страшныя словы праклёну прагаворвае. Зачытайце, калі ласка. Самыя страшныя словы гэта мацярынскага праклёну. Хто знайшоў іх? Калі ласка, Даша? С дороги уставала, и камень мать сказала, воды тебе мало, и машиных слез тебе мало. Теперь я кривёю свою, теперь тебе проклинаю. Ты станешь землёю, и каменем стану сама. Не троешь такою клятьбою, ты камень яна прокляла. Стал камень землёю, сама ж яна каменем стала. Нічога няма на свеце страшнейшага за мацярынскі праклён і гэты магічныя дзеянні заснаваныя на чым? На крыві. На крыві, так? Паглядзіце, які страшэнны вось гэты магічны абрад. А цяпер вось абмяркуйце ў парах, зноў жа мінутка, на які б 3 часткі вы падзялілі гэты твор. Бо кампазіцыя гэтага твора таксама падказвае. Ды не проста так. Так? І на які б 3 часткі вы падзялілі твор? На які часткі? Ці не ўжо справіліся? Так. Перша частка гэта калі маці яшчэ, калі маці сее зерняты. Так. І потым, калі зерняты не працуюць, гэта не працуе, яна дамаўляецца з каменем. Спачатку не з каменем. З дарогай. Так, можна сказаць, што гэта будзе другая частка? Другая частка, так? А трэцяя гэта калі яна праклінае гэты камень. Так. Ага. Так, успомніце, калі ласка, зноў жа напісана балада на вуснай народнай творчасці. Што згадваецца вам з вуснай народнай творчасці па такой кампазіцыі? Казку, канешне, герой заўсёды праходзіць 3 выпрабаванні. Абсалютна правільна, так? А скажыце, калі ласка, вось абмеркуйце, як вы думаеце, які можна назваць фінал твора? Ён трагічны ці жыццесцвярджальны? Трагічны, так. Гэта мастацтва. Давайте перачытаем апошнія радкі. Апошнія. При дорозе заходят зерняты. Вертается сын по дороге с походу до хаты. У чым трагедыя, Вольга? Потому что мать не дочакалася. Так, але пра гэта нічога не гаворыцца ў гэтых 4 радках. Так, Вольга? Жыццесцвярджальны. Пагаджаецеся? Жыць мне, атрымаць, трэба штосьці даць. Канешне, так. І ўрэшце рэшт, як і ў казцы, ўсё дабро перамагае зло. Іншая справа цаны. Цаны за гэтае дабро. Але дабро перамагае, так? Сын жывы вяртаецца з вайны, з паходу. Так. Такім чынам, вось кампазіцыя трайная, так, нагадвае яшчэ і казку, у якім дабро перамагае зло. Можна назваць баладу творам, які ўслаўляе гора і бяду? Не, так? Канешне, гэтая дарога да дабра і жыцця вельмі складаная. Але ж яна заканчваецца. Так, а цяпер успомню, у якім годзе напісана балада?
у 43-м. Так? А цяпер вы памятаеце, успомніце, мы з вами прагаварылі, што гэтую баладу Аркадзь Куляшоў чытаў для салдат. Як вы думаеце, дапамагла б пачуццю бяды, гора салдату на перадавой? Не. Пагэтаму, вось, мне здаецца, і інтанацыя, якую мы паслухалі пры чытанні, так? І вось сам фінал, ён павінен усяліць што? Веру. Веру у добро. Добра. Сістэма вобразаў у баладзе. Так? Давайте паговорым пра іх, бо яны таксама падказваюць ідэю. Зерне. Традыцыйны вобраз, сімвал у беларускай літаратуры. Я думаю, усе ведаеце. Зерне. Гэта сімвал жыцця. Класна. Зерне, жыта, сімвал жыцця. Здорава. Камень. Злодзей. Так? А калі ён яшчэ і прыклад забуга, то камень, хутчэй за ўсё, гэта сімвал чаго? Гора. А калі з-за Буга гора да нас у 41-м годзе прыйшло, то гэта што за гора? Вайна, канешне, гэта вайна. Дарога. Жыццё, класна, канешне. Гэта традыцыйны вобраз сімвал, вы класна чытаеце. Вярба. Вярба? Жаночы, гэта жаночы вобраз. Ну, вярбу бачылі? Канешне, так? І вось калі маці гатовая вось цярпець гэтую пакуту, так, то вярба, канешне, вось гэта сімвал такой нешчаслівай жаночай долі, традыцыйны вобраз сімвал. Так, а вось цікавы вобраз каменя. Вы можете сказаць, што гэта пра адно і тое ж ідзе размова? Так? У якім яшчэ выразе ўжываецца камень, слова камень у гэтай баладзе? Ульяна, здаецца. Калі яна праклінае, тады камень як бы з'яўляецца не вайной, як сімвалом вайны, а як сімвалом. Здорава. А вось сімвал, гэта тэма нашага урока, блізка, так? Як бы наказанне. Пакаранне. Так. Так, яшчэ падумаем. Камень. Стала сім. Гэта вораг. Адзін раз, так? А калі маці стала каменем? Гэта падтрымка. Прыняла на сябе гэтае гора, гэту цяжкую ношу. І што гэта ёй дало? Она все-таки домовилась. Так? А камянець з гора, што гэта значыць? Выпрабаванне, можа. А ад выпрабаваннем людзі становяцца якімі? Сильнымі. Канешне. Чым больш у чалавека выпрабаванняў у жыцці, тым ён мацнейшы. Маці прайшла 3 выпрабавання. Так? Вельмі складаныя 3 гады вайны. Гэта зрабіла яе слабай, нешчаснай, бездапаможнай? Канешне, не. Яна стала моцнай. Гэта толькі загартоўваюць выпрабаванне. Так? І, канешне, ведаеце, Аркадзь Куляшоў у 42-м годзе просіць усіх бацькоў стаць на калені перад бацькам Мінаем. Перад бацькам Мінаем. І я думаю, што размова тут не ідзе пра самаахвярнасць маці. Вы пагаджаецеся са мной? Калі вы ведаеце гэту гісторыю вайсковую, так? Калі бацьку Мінаю, кіраўніку партызанскай брыгады на Віцебшчыне у нас Суражы, паставілі фашысты ўмову. Выходзіш ты, здаешся кіраўнік атрада, і мы адпускаем тваіх 4 дзяцей. А бацька Мінай не выйшаў. Чаму ён сабе ў ахвяру не прынёс? Калі ласка. Он понял, что у тым, даже если он прийдет, детей и тетку расстрелят. А яшчэ чаму? Думаем. Яшчэ падумаем, так? Потому что ему важно было выратаваць не толькі сябе, А што? а яшчэ і других людзей. Гэта ненармальна, дзеці, канешне. Гэта абсалютна ненармальна адмаўляцца ад уласных дзяцей у мірны час. Але для вайны гэта што?
Але ён Зусім іншая норма. згубіць Ён не ідэю мог, вайны. канешне. Ён не мог ахвяраваць радзімай. Ён не мог ахвяраваць людзьмі, за якіх нёс адказнасць. Вы уяўляеце, ён трымаў усю вялікую айчынную вайну карыдор, па якім прылеталі з вялікай зямлі самалёты і прывозілі партызанскім бригадам і зброю, і гэта вялікая адказнасць ляжала на чалавеку. Вы уяўляеце, які страшэнны выбар? Сім'я ці войска. Так, дакладна. А як дзецям было разумець, так, што бацька ім здрадзіў, так, і іх расстралялі. А бацька не выйшаў, хаця на да апошняга моманту спадзяваліся маленькія дзеці, што ён прыйдзе, што ён выратуе, а ён не мог. Так? Ён, можна сказаць, што і Мінай стаў каменем пасля гэтага гора? Можна. Але дзеці, можна сказаць, што каменем становіцца толькі ад самаахвярнасці, ад гора, ад пакуты. Да, тому што Да? нельга стаць моцным лёгкім пуцем. А вось каменем становіцца ад моцы, калі ты і вымушаны і гэта прайсці, і такія адказныя рашэнні прымаць. Перед вами помнік у Омску Анастасіі Акацівны Ларыёнавай, мужная жанчына. Яна праводзіла на фронт 6 сваіх сыноў. Яна аддала іх на алтар перамогі, і ніводзін з іх не вярнуўся. А гэта Фролова Марія Мацвеевна, Расія, з 12 дзяцей, 8 сыноў не вярнуліся. Бачыце, гэта схілены такі вобраз, так, жанчыны. А вось гэтыя стэлы, яны і сімвалізуюць абеліскі 8 сыноў, якія загінулі на вайне. А гэта яшчэ Расія, Праскоўя Ерамеевна Володзічкіна. І тут вобраз сыноў, так, яны, маці атрымлівала пахаванку адну за другой, і ў 43-м годзе сама памерла, мацярынскае сэрца не вытрымала ад жуды. І паглядзіце, 9, так, сыноў не вярнуліся з вайны. І наша Жодзіна. Наша Жодзіна. Гэта Анастасія Фамінічна-Купріянова. Так, Андрэя Заспіцкага вельмі хваляваў вобраз апошняга сына Петра Купріянова, героя Савецкага Саюза. І гэта мужная жанчына адправіла на фронт 5 салдат, сыноў, і 4 не вярнуліся з вайны. Паглядзіце, калі ласка, уважліва, якім вобразам, так, якая ідэя гэтых помнікаў, гэтых жанчын, якія сталі каменем, бо кожны мастак вось спрабуе сваю ідэю паказаць. Ну, калі ласка, як бы вы сказалі, вось жанчына адна стаіць ля веснічак. Тут якая ідэя гэтага помніка? Адна ля веснічак. Гэта матыў чаго? Помніце, Быкаў «Незагойная рана». Традыцыйна для літаратуры і для мастацтва. Чаму яна стаіць ля веснічак? Як вы думаеце? Ну, тому што яе усе кінулі, І яна? засталася одна. І яна? Чакае. Гэта матыў чакання. Канешне, гэта матыў чакання. Даволі традыцыйны для беларускай літаратуры вялікай айчыннай вайны. Так? Наступны помнік. Паглядзіце. Ой, прашу прабачэння, каб усе разам былі. Так, вось гэта сімвал чаго? Схілены, бачыце? Гэта сімвал чаго? Гора. Вось гэта гора і пакуты. Маці трымае на сваіх плечах, Так. таму яна згорбленая. Канешне, канешне. І паглядзіце, вось сімвалы салдат, гэта абеліскі. Так? Далей, вось Володзічкіны. Журавель, гэта сімвал чаго? Ну, маці сваіх сыноў яна праводзіла як журавлёў. Так. І яны, Яна верыць, як і птушка, журавель павінен вярнуцца. Так, вось гэта чаканне зноў жа. І вось наш
помнік 1975 год. Паспрабуйце, ласка, вось Андрэй Заспіцкі, безумоўна, баладу Аркадзя Куляшова ведаў, балада напісана ў 43-м годзе, які вобраз аднолькавы і ў скульптурнай кампазіцыі, і ў баладзе, які адзін вобраз. Чаканне, так, гора, да? Вось вы параўноўваеце, да? І вы бачыце аднолькава. А гэты вобраз ёсць і ў баладзе Аркадзя Куляшова. Вобраз. Вобраз акамянелай маці. Акамянелай маці, так, а яшчэ? Як вы думаеце, вось гэта што такое? Гэта шлях, дарога. Гэта дарога. Да, вось для беларускага мастацтва вось гэты сімвал дарогі. І мы з вамі гаварылі, што дарога гэта сімвал лёсу, жыццёвага лёсу. І маці праводзіць па гэтым жыццёвым лёсе. Скажыце, яна спрабуе тут што-небудзь змяніць? Не. Ведаеце, кінематограф па-рознаму гэта ўслаўляе. Вы, напэўна, глядзелі амерыканскі фільм «Выратаванне рядавога Райана», так? Але вось наша гісторыя такога не ведае. І ўсіх дзяцей маці праводзілі на фронт. Так? Усіх дзяцей праводзілі на фронт. Ну вось цяпер, калі мы з вами разабралі, і памятаеце, праблема, так? Вось мне хацелася б да сутнасці дайсці. Я думаю, у нас цяпер усё ёсць для таго, каб мы з вами вырашылі, дык якая ж ідэя гэтага твора. Для таго, каб на гэта выйсці, нам трэба звязаць усе кампаненты. Так, я буду прапаноўваць вам вось такія. Так? Гэта будзе адпавядаць якому пункту? Кампазіцыя, так? І патлумачыць, як кампазіцыя нагадвае, падказвае ідэю. Зразумела? Так, калі ласка, Ульяна, тут проста. Прадстаўляй. Ну, я табе адразу прапаноўвала 4-ю кампазіцыю. Так, прадстаўляй. Паглядзім, што у нас атрымаецца. А шчыльней. Так, добра. Дзякуй. Якая сувязь? Якая падказка ў кампазіцыі? Так. Гранямі, каб яны сутыкаліся. Так я хацела. Якая сувязь? Патлумач, калі ласка. Композиция твор похож на казку, а у казки есть и злый персонаж, и добрый, як дорога и камень. Так, и сама мать. Так, герой праходзіць выпрабаванні. Так, добра. Як бы вы патлумачылі сувязь, як падказвае час напісання балады і ідэю? Потому что она проводит своего сына на войну, и вельмі шмат было. Скажите, будь ласка, вось на вайне людзі гаруюць, вось каб перамагчы ў гэтай вайне. Ці якім трэба быць? Просто аддацца свайму гору, ці якім трэба быць? А яшчэ якім трэба быць? Моцным, мужным трэба быць. Канешне, трэба быць мужным. Так, а памятаеце, якая у нас была задача? Як бы вы цяпер сказалі, якая ідэя, якое пачуццё услаўляе Аркадзь Куляшоў у сваёй баладзе? Ідэя салдата, каб яны хацелі вярнуцца домой. Так, а для таго, каб з вайны вярнуцца, што патрэбна чалавеку? Так, моцным. Такім чынам, што услаўляе? Не гора маці. Ён захапляецца яе сілай, духам, верай, так, у гэту перамогу. Я думаю, толькі самаахвярнасць у імя радзімы апраўдвае сябе. Так? Пагэтаму толькі дзякуючы мужнасці, якую апявае Аркадзь Куляшоў у баладзе, мы перамаглі ў гэтай вайне. Вы пагаджаецеся? Гэта стэрэатып, што вайна гэта гора. Безумоўна, гора, але намнога важней на вайне праявіць якую найлепшая якасць чалавека? Мужнасць. Усе выпрабаванні чалавека робяць моцным. Канешне, не на аптымістычны мне хацелася б закончыць гэты урок, так? Але ў прынцыпе гэта класна, калі ў чалавека шмат выпрабаванняў у жыцці. Ад гэтага ён становіцца толькі мацней. Я жадаю вам быць моцнымі людзьмі. Так? І
Дома яшчэ падумайце, можа, у вас ёсць нейкія іншыя ідэі адносна пачуцця услаўленага ў баладзе. Маці, некоторые были мужней за своих сынов. Конечно. Яны выправаджалі 12 нават сыноў. Здорово, Соф'я, супер, молодец. І вось за гэта помнікі ставіць, так? І такая вялікая колькасць маці, бо гэты подзвіг яшчэ больш значны. Здорово, молодец. Гэта мужнасць надо ўсіх сваіх дзяцей. Отправить на войну. Так, так. Мне было прыемна з вами работаць. Дзякуй вялікі.